Кніга Лявіт, раздзел 21. Далей сказаў Господ да Маісея: «Гавары святарам сынам Аарона і скажы ім: хай не занячысціцца святар тым, што дакранецца да памерлага з народа свайго, хіба толькі да блізкіх сваякоў, гэта значыць да бацькі і маці сына і дачкі, а таксама брата, і сястры сваёй, дзяўчыны, што незамужняя, на ёй хай занячысціцца ён. І хай занячысціць сябе святар з прычыны сваякоў жонкі сваёй, каб не зняважыць сябе. Не павінны яны стрыгчы галавы і барады, на целе сваім не будуць рабіць нарэзаў. Святымі будуць яны перад Богам сваім і не будуць паганіць імя Яго, бо яны складаюць агнявыя ахвяры Господу і ахвяру хлебную Богу свайму, і таму яны будуць святымі. Не возьмуць яны за жонку распутніцы або зняслаўленай, а не той, якая адрынута мужам, бо той пасвячоны Богу свайму. І будзеш усвячаць яго, бо ён складае хлебную ахвяру Богу свайму. Дык хай будзе ён святы для цябе, бо святы я, Господ, які асвячае вас. Калі дачка святара паганіць сябе распустаю, то не славіць імя бацькі свайго, будзе яна спалена ў агні. Найвышэйшы святар паміж братоў сваіх, на галаву якога нанесены алей памазання, рукі якога пасвячоныя ў святарства, ды які адзеты ў святыя шаты, не будзе распускаць валасоў сваіх і раздзіраць шату. І не будзе ён набліжацца да ніводнага памерлага, не занячысціцца ён нават з прычыны бацькі свайго і маці. Не будзе ён выходзіць са святыні, і не паганіць святога месца Господавага, бо ён пасвячоны алеем намашчэння для Бога свайго, я Господ. За жонку павінен браць ён дзяўчыну. Не возьме за жонку ані ўдавы, ані разведзенай, ані зняслаўленай, ані распустніцы, ніводнай з такіх не возьме, але возьме дзяўчыну са сваякоў сваіх, і не зняславіць ён семя свайго, сярод сваякоў сваіх, бо я Господ, які асвячае яго. Далей прамаўляў Господ да Маісея, кажучы: скажы Арону, ніхто з патомства твайго ва ўсі пакаленні, у якога на целе будзе загана, не павінен прыступаць, каб складаць ахвяру хлебную Богу свайму, бо ніхто, у каго на целе недахоп, не павінен прыступаць ані сляпы, ані кульгавы, ані крываносы, ані скалечаны, ані хто мае зламаную нагу або зламаную руку, ані гарбаты, ані кволы, ані той, хто мае бяльму на воку, ані карослівы, ані той, хто мае паршу на целе або пашкоджаныя яечкі. Ніводзін чалавек з патомства Аарона святара, у якога на целе загана, не павінен прыступаць, каб складаць ахвяру агнявую Господу, а не хлебную ахвяру Богу свайму. Ён мае загану, ён не павінен ён прыступаць, каб складаць ахвяру Бога свайго. Але можа ён есці хлеб Бога свайго, як здароў найсвяцейшых, так і са святых. Толькі не будзе ён падыходзіць да заслоны і не будзе падыходзіць да ахвярніка, бо мае загану, і не павінен ён паганіць святыню маю, бо я Господ Бог, які асвячае іх. Маісей сказаў гэта Аарону, сынам яго ды ўсяму Ізраілю.